Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш сённяшні эфірны дзень. І вось чарговы эфір. З намі на сувязі дачка палітвязня, лідера партыі БНФ Рыгора Кастусёва Кацярына Кастусёва і юрыст, прадстаўнік Святланы Ціхановскай па прававых пытаннях Сергей Зікрацкі. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый день. Добрый день. Будзем абмяркоўваць сітуацыю, у якой апынуўся даўно вядомы нам палітык Рыгор Кастусёў, таму што не вельмі такія добрыя звесткі даходзяць ад яго з СІЗА КДБ, дзе ён знаходзіцца ўжо фактычна паўгады. Кацярына, давайте вось з самага пачатку, за гэты час, за гэтыя паўгады, ці былі у вас сустрэчы з бацькам? Як у вас увогуле, якая ёсць з ім камунікацыя? Добрый день еще раз всем. Коммуникация только листами, ну, переписка, так, и, ну, коли адвокат бывает с визитами, то нешта даведваемся про стан, як выглядае, як себе адчувае. Ну, вось так. Можна я крыху яшчэ, можа быць, у гісторыю так зазірну, таму што мы з вами першы раз так вось на гэтую тэму размаўляем. Скажыце, калі ўвогуле стала вядома пра затрыманне спадара Рыгора і пра тое, што ён удзельнік загавара цэлага, там замаху на Лукашэнку, ці як з такім сумным жартам кажуць, фігурант справы юрыста і пушкініста. Якая была ваша рэакцыя? Ну, каля месяца мы усе родныя знаходзіліся, ну, калі можна так сказаць, у стане стрэса, таму што, ну, інфармацыя была для нас нечаканая. І калі атрымалася затрыманне, то мы ж нават не ведалі, па якой справе, што было, ну, што паслужыла некім, як гэта сказаць, ну, што было нагодай, так, для затрымання. Мы толькі і ведалі, што прыехалі супрацоўнікі КДБ, шклоў да хаты, на кватэру, у якой пражываюць мае бацькі. І на той час тата быў адзін у кватэры, мама была яшчэ на лецішчы, ну, яна зімавала там, засталася на зіму. І ўсё, што мы ведалі, што яго толькі забралі і павезлі ў Мінск. Вось так. Калі апошні раз вы атрымалі ад яго ліст і ўвогуле, скажем так, калі першыя пачалі ад яго прыходзіць у лістах паведамленні пра тое, што, ну, от не ўсё добра са здароўем? Лісты мы пачалі атрымліваць не адразу. Я не памятаю ўжо, які тэрмін прайшоў. Ну, здаецца, каля месяца. Вось. І скаргі на здароўе былі адразу, таму што, ну, я так думаю, што з-за стрэсавых такіх падзеяў, сітуацый у таты падняўся ціск. Таксама ёсць некаторыя праблемы з сэрцам, яны таксама абвастрыліся. Вось. І, ну, потым ужо пайшло па накатанай, кажуць, адно за другое чапляецца. Спадар Сергей, да вас пытанне будзе як да юрыста, як да адваката. Скажыце, усё ж такі паводле заканадаўства, як прапісана вось гэтая норма аказання медычных нейкіх там дапамогі людзям, якія знаходзяцца ў зняволенні за кратамі? Наше заканадаўства не вызначае нейкіх адрозненняў у тым, як мусіць аказвацца медычная дапамога тым, хто знаходзіцца за кратамі. І
тыя людзі, якія знаходзяцца на свабодзе, тыя людзі, якія знаходзяцца за кратамі, яны маюць абсалютна аднолькавае права на атрыманне медычнай дапамогі. Адзінае, што гэтае права можа быць абмежаванае ў сувязі з тым, што чалавек знаходзіцца за кратамі, гэта значыцца, да яго мусяць быць прыменены пэўныя меры бяспекі, каб ён там не збег ці яшчэ што-небудзь. Але нейкіх іншых абмежаванняў да аказання медычнай дапамогі быць не можа. І таму, калі чалавек сабе дрэнна адчувае, і яму патрэбная медычная дапамога, то гэтая медычная дапамога мусіць быць прадстаўлена ў поўным аб'ёме, так жа сама, як гэтая медычная дапамога мусіць быць прадстаўлена звычайнаму грамадзяніну, які знаходзіцца на волі. На жаль, на сённяшні момант у месцах затрымання як па адміністрацыйных правапарушэннях, так і па крымінальных справах, калі мы кажам пра прымяненне меру стрымання у выглядзе заключэння пад варту, гэтыя умовы не выконваюцца. На жаль, узровень аказання медычнай дапамогі вельмі няважны, і таму у нас ёсць праблемы вось гэта. Ну так, сапраўды, мы ўжо не адзін раз чулі ад тых людзей, якія, праўда, знаходзіліся, скажем так, па адміністрацыйным арышце, на сутках, але паспявалі захварэць там ковідам, і ўсё лячэнне ковіда, гэта там ахоўнік даваў якую-нибудь пачку, я не ведаю, там парацетамола ці аналгіна ці яшчэ чаго-нибудь. Ну і ўсё, тады кажуць, вот жа ж медычную дапамогу аказалі. Да, тут, глядзіце, ёсць яшчэ адзін вельмі істотны момант, пра які мы мусім памятаць, і тое, што мы мусім патрабаваць ад адміністрацыі гэтых установаў. Гэты момант, які замацаваны ў 41-м артыкуле закона аб ахове здароўя, тое, што кожны чалавек мае права атрымліваць усю інфармацыю аб ягоным захворванні, аб тым, якім чынам гэтае захворванне лечыцца, і ён мае права вызначаць асобаў, якім такая інфармацыя мусіць быць перададзена. Наколькі, ну тут можа быць, Кацярына пацвердзіць ці не пацвердзіць, але наколькі я чуў, што было падазрэнне пра абвастрэнне анкалагічнага захворвання у Рыгора Кастусёва. Ведаеце, анкалагічнае захворванне яшчэ не пацверджана. Ёсць толькі падазрэнне на такое захворванне. І калі ўсё далей, вось той момант, пра які вы казалі, што кожны чалавек мае права ведаць пра вынікі, так, пра стан свайго здароўя, пра вынікі нейкіх абследаванняў, то далей гэтых абследаванняў нічога руху няма ніякага далей, таму што на абследаванні, на нейкія абследуюць сэрца, страўнік, там нешта яшчэ, там ныркі, УЗІ там робіць розных органаў, але далей справа не рухаецца. Вось, робяцца нейкія дзеянні, ну там даюць нейкія лекі, прэпараты, коляць таксама нейкія прэпараты. Я нават не ведаю, тата нават сам не ведае, што гэта за лекі, і вось. Вось, дарэчы, акурат такі момант хацеў удакладніць. Сергей казаў пра тое, што мусіць быць поўная інфармацыя пра вынікі абследаванняў, пра тое, якімі лекамі і хто канкрэтна, можа быць, прозвішча лекара, які цябе лечыць. Вынікамі даследаванняў са спадаром Рыгорам і з вамі, адпаведна, нейкім чынам падзяліліся? Не, я пісала асабіста ў КДБ 3 звароты і аказаць неабходную медычную дапамогу, таму што у ліпені, калі тата яго перавялі ў шпіталь першага СІЗА, там на Валадарцы, здаецца, так, то там па выніках УЗІ ўжо была патрэбна тэрміновая аперацыя. Вось, і гэта тэрміновасць цягнецца да гэтай пары. І мне на мае звароты, на 3 маіх звароты з КДБ прыйшоў толькі адзін адказ, дзесьці праз месяца паўтара, што вашаму бацьку аказваецца ўся неабходная медычная дапамога
прызначана нейкімі там врачамі, спецыялістамі, як кажуць. Ну, вось так прыкладна яны напісалі. Такім чынам атрымліваецца, што ну вот ёсць папярэдняя інфармацыя, што спадару Рыгору неабходна тэрміновая аперацыя, але далейшымі вынікамі нейкіх вось абследаванняў, я ўжо не кажу пра аперацыю, і з вамі не дзеляцца і ніякай інфармацыі не паступае. Не ведае ніхто, ні ён, ні адвакат, ні мы. Спадар Сергей, пракаментуйце, калі ласка, вось гэтую сітуацыю, што ў такой сітуацыі трэба рабіць. Ну я не ведаю, можа быць нават парада вашаму калегу адвакату, які абараняе Рыгора Костусева. Глядзіце, гэта самае страшнае, што можа адбывацца. Мы на сённяшні момант не ведаем, які стан здароўя у спадара Рыгора Костусева. Таму што быццам бы робяцца нейкія даследаванні, быццам бы даюцца нейкія лекі, але не родны, не сам спадар Рыгор Костусёў гэтых вынікаў даследавання не мае. І улічваючы, што стан здароўя яго пагаршаецца, гэта кажа пра тое, што сітуацыя даволі крытычная. У такой сітуацыі я праіў ўсё ж такі спасылацца на 41 артыкул закона об ахове здароўя і патрабаваць, каб была прадстаўлена гэтая інфармацыя. Тое, што інфармацыя была прадстаўлена агульным чынам, што было прызначана лячэнне, якое адпавядае там захворванню, гэта не ёсць дакладная інфармацыя, якая мусіць быць прадстаўлена у адпаведнасці з артыкулам 41 закона об ахове здароўя. У мяне ёсць вельмі такое вялікае падозранне, што можа быць нават заявы, якія Рыгор падае ў адміністрацыю, яны можа быць нават не трапляюць туды, куды трэба трапляць. Мы ведаем выпадкі, калі адміністрацыя СІЗА не рэгіструе заявы тых людзей, якія падаюць гэтыя заявы. І атрымліваецца, што чалавек быццам бы нейкія заявы падае, але яны нікуды не трапляюць. Я бы проста параіў у такой сітуацыі родным звяртацца ў суд і патрабаваць у судовым парадку прадстаўлення гэтай інфармацыі пра стан здароўя Рыгора. Таму што гэтая інфармацыя, яна вельмі важная. Яна важная з аднаго боку проста з этычнага боку, з маральнага боку, таму што гэта інфармацыя пра стан здароўя нашага блізкага і вельмі нам істотнага чалавека. Гэта такі маральны бок, этычны бок. Але ёсць тут яшчэ і юрыдычны бок, таму што і крымінальны кодекс, і крымінальна-працэсуальны кодекс прадугледжваюць розныя магчымасці, якія залежаць у тым ліку ад стана здароўя чалавека. І калі гэты стан здароўя будзе пагаршацца, і калі гэты стан здароўя вельмі дрэнны, то мы можам патрабаваць, каб змянілі меру стрымання. Мы ў некаторых выпадках можам нават патрабаваць, каб асоба вызвалялася ад крымінальнай адказнасці па стане здароўя. І таму гэта тое, што трэба патрабаваць у тым ліку ў судовым парадку ад СІЗА КДБ, там, дзе утрымліваецца спадар Рыгор. Адвокат уже не аднойчы пісаў зварот аб змене меры стрымання, але это ўсе звароты адмаўляліся ці нават проста ігнаравалі іх. Усё. Атрымліваецца, ось, спадар Сергей, такая сітуацыя, што у адпаведнасці, як вы сказалі, са станам здароўя на падставе тых жа самых вынікаў абследавання адвакат, ну і суддзя адпаведна могуць прыняць рашэнне змяніць меру там стрымання, да прыкладу. Так можа быць, яны спецыяльна не агучваюць, нікому не перадаюць гэтыя вынікі абследаванняў, каб не ўзнікла такой сітуацыі, калі ну вот на падставе усіх чыннікаў яму мусяць змяніць меру стрымання. Мне не хацелася думаць, я ўсё ж таки спадзяюся, што стан здароўя Рыгора Костусёва палепшыцца, але чаму яны, адпаведна, калі нам гэтую інфармацыю не даюць, адпаведна і ўзнікае пытанне, чаму гэтую інфармацыю нам не даюць. Калі б усё было так добра, то хутчэй за ўсё гэтую інфармацыю нам далі, але калі нам гэтую інфармацыю не даюць, адпаведна у нас узнікаюць падозранні, што ўсё не так добра і ад нас нечага хапаюць.
хаваюць. Таму на жаль, але пагаджуся з вами, што ў мяне такія думкі і ўзнікаюць, што ад нас адмыслова хаваюць гэтую інфармацыю, каб не даць магчымасць адвакатам, каб не даць магчымасць самому Рыгору патрабаваць працэсуальных дзеянняў, які прадугледжаны крымінальным працэсуальным кодексам. Я думаю, что варта тут еще удакладніць. Вы сказали, что трэба праз суд дамагацца, каб далі прадставілі гэтыя вынікі абследаванняў. Што вось спадарыні Кацярыне трэба цяпер, ну вот калі яна пагоіцца з тым, што пойдзе гэтым шляхам, як вы кажаце, што і трэба зрабіць? Адвакату сказаць: давай мы зробім вот такую справу, ці самой у суд, ці што зрабіць? Вот паслядоўнасць. Глядзіце, спадарня Кацярына звярталася да КДБ, каб ёй прадставілі інфармацыю аб стане здароўя Рыгора Кастусёва і аб тым, якое лячэнне яму прызначана, і аб тым, якія даследаванні былі зроблены. Калі адказу на гэты зварот не было, альбо калі гэты адказ быў няпоўны, то адпаведна гэты непоўны адказ можна абскардзіць у судзе. Пішацца заява ў суд, і гэтай заявай патрабуем прызнаць незаконнымі гэтыя дзеянні КДБ по неадказу альбо по непоўнаму адказу, і патрабуем ад суда, каб ён абавязаў КДБ прадставіць гэтую інфармацыю. Тут ужо ці спадарня Кацярына сама гэта будзе рабіць, ці папросіць адваката напісаць заяву. Тут ужо, я думаю, што ёй самой трэба будзе гэта вырашаць, але тэхнічна гэта падаецца заяву ў суд у раённы суд па месцазнаходжання КДБ. А я могу толькі ад сябе заяву падаваць, так? Гэтую заяву можа падаваць любая асоба, чые правы парушаны. Калі з такой заявай прадставіць інфармацыю аб сваім стане здароўя, аб тых даследаваннях, якія былі зроблены, звяртаўся таксама і Рыгор Кастусёў, і ён не атрымлівае гэтую інфармацыю таксама, то і ён таксама можа звяртацца ў суд з патрабаваннем аб тым, каб яму гэтую інфармацыю прадставілі, абскарджваць такія дзеянні СІЗА КДБ ці самого. То есть тут у нас паколькі вы з'яўляецеся родным чалавекам і вы маеце права атрымліваць гэтую інфармацыю, адпаведна той факт, што вам не даюць гэтую інфармацыю, дае і вам таксама права звяртацца ў суд. На жаль, тыя, хто знаходзіцца ў СІЗА, вельмі абмежаваны у магчымасці падачы такіх заяваў. Просто таму, што яны там, просто таму, што не заўсёды да іх можа дайсці адвакат, просто таму, што мы не ўпэўнены, што гэтую заяву СІЗА КДБ зарэгіструе і адправіць у суд. Таму мая парада, каб усё ж такі родныя самі тут, якія ёсць на волі, ініцыявалі гэтыя справы і пачалі дабівацца, каб усё ж такі і самі родныя, і ўсё грамадства ведала пра тое, што адбываецца з тымі людзьмі, якія знаходзяцца за кратамі. Спадарня Кацярына, апошні ліст ад бацькі, які вы атрымалі, якія там былі словы наконт стана здароўя, ці ёсць у вас, можа быць, ліст пад рукой, ці памятаеце на памяць, што ён піша? На мінулым тыдні я атрымала адразу 2 лісты. Ну і, скажем так, нерадостные там навіны. Калі казаць уже дакладна пра сімптомы, то тата піша пра тое, што калі ходзіць по малому туалет, то з мачой пачала ісці кроў. Вось, я кансультавалася з медыкамі, і тут, конечно, без анализов казаць цяжка, что прагназаваць что-нибудь, але такие симптомы патрабуюць прыняцця нейкіх экстренных мераў уже. У любым выпадку тут час, як кажуць, час супраць нас ужо, супраць здароўя такім
у такім выпадку выступае. Ну так, сапраўды, мы не медыкі і паставіць дыягназ не можам, тым больш паводле слоў напісаных, але я вот, дарэчы, зараз паглядзеў, знайшоў канкрэтную цытату, вы яе зачытывалі з ліста журналістам, я просто вот зараз зачытаю. За мінулы тыдзень толькі адну ноч былі прыступы, але з мачой пачала ісці кроў, заўважыў з чацвярга ўсё больш і больш. Што гэта і чаму, пакуль невядома. Все атрымліваецца, што ў чалавека з мачой ідзе крывя, і нічога не робіцца, то есть ён не ведае. Я так разумею, што ўсё ж таки чалавек, калі такое ў яго здараецца, ён просіць, каб да доктара там нешта там зрабілі, патлумачылі, што, да чаго, адкуль, і раз ён не ведае гэта, то атрымліваецца, што альбо не праводзілі ніякіх аналізаў, альбо не паведамілі іх вынікі, альбо ўвогуле нічога не робяць, вот як ёсць, так ёсць. Такая сітуацыя, я разумею, што ў краіне, калі іногда не да закона ўсё можа быць, тым не менш, гаспадар Сергей, як это можна кваліфікаваць? Я б гэта кваліфікаваў нават як пыткі, таму што мы бачым, што калі асобе не прадстаўляецца інфармацыя аб стане яго здароўя, калі ён не ведае, што з ім адбываецца, гэта можна кваліфікаваць як пыткі. Таму што пыткі гэта не толькі фізічнае ўздзеянне, але пыткі гэта і псіхалагічнае ўздзеянне. І ў той сітуацыі, калі ты адчуваеш сабе дрэнна, калі ты разумееш, што з кожным днём тебе становіцца ўсё горш і горш, а тебе не даюць магчымасць даведацца, што з табою адбываецца, адпаведна, ты пачынаеш думаць, пра самае горшае. Я лічу, што гэта можна казаць, што гэта ўжо злачынства. Спадарня Кацярына, вы сказалі пра тое, што некалькі разоў, 3 разы, калі не памыляюся, пісалі з гэтай нагоды ў КДБ, але ці былі там спробы, можа бы, спрабавалі вы там паразмаўляць са следчым, які вядзе там справу? Увогуле, што чуваць наконт следчых дзеянняў у дачыненні да спадара Рыгора? З яго слоў, што ён піша ў лістах, ён ужо піша даўно, што ніякіх следчых дзеянняў па маёй справе не вядзецца. Вось гэта яго дакладная цытата. Просто сяджу і чакаю, як ён яшчэ піша. Чаго чакаю, я не ведаю. Атрымліваецца, што чалавек сядзіць за кратамі, у яго не вельмі добра ўсё са здароўем, следчых дзеянняў ніякіх не вядзецца, і здароўе пагаршаецца, і чаго, што адбываецца, невядома. Спадар Сергей, увогуле ў такой сітуацыі, спадарыні Кацярыне, магчыма і ці варта спрабаваць дамагчыся сустрэчы са следчым, ўсё ж таки праз яго нейкім чынам, заадно і па справе нешта даведацца наконт гэтых следчых дзеянняў тых же самых, а можа праз яго нейкім чынам дамагчыся высветліць і вырашыць, паспрабаваць сітуацыю з аказаннем медычнай дапамогі спадару Рыгору? На жаль, тое, што спадарня Кацярына кажа, гэта абсалютна звычайная справа на сённяшні момант у нашай сітуацыі. Вельмі шмат затрыманых утрымліваюцца пад вартай, проста сядзяць у сваіх камерах з дня на дзень, нічога не робяць, ніякія следчыя дзеянні з імі не праводзяцца, але яны працягваюць сядзець. Гэта абсалютна нармальная практыка. Відавочна, што гэта абсалютна незаконная практыка, таму што утрымліваць асобу пад вартай можна толькі пры наяўнасці пэўных падстаў, якія прама прадугледжаны ў крымінальным працэсуальным кодексе. Гэтыя падставы у абсалютнай бальшыні не выконваюцца. Ці варта, ці не варта сустракацца са следчым, я раю выкарыстоўваць усе магчымасці, якія ёсць. Так, варта спрабаваць пазваніць, напісаць следчаму, выкласці свае довады, чаму
родныя лічаць, што неабходна змяніць меру стрымання пад вартай на іншую меру. Гэта як бы не з'яўляецца працэсуальным дакументам, паколькі Кацярына не з'яўляецца асобай, якая ёсць у справе, але як бы мы заўсёды спадзяемся, што на тым баку ўсё ж такі у людзей ёсць сумленне. І трэба выкарыстоўваць усе магчымасці, апошнія магчымасці данесці да гэтых людзей, дабіцца, дачакацца, што іх сумленне ўсё ж такі будзе працаваць і спрабаваць да іх гэта данесці. Зараз я кажу нават не пра працэсуальныя моманты, таму што працэсуальныя моманты гэта ўсё ж такі будзе рабіць сам спадар Рыгор і ягоны адвакат, але вось такое непрацэсуальнае ўздзеянне, спрабаваць дабіцца, дастучацца да вось гэтага сумлення, я думаю, што гэта ўсё ж такі варта рабіць. Не ведаю, ці скарыстаецеся вы, спадарня Кацярына, гэтай парадай, але от яшчэ адзін момант, апроч лістоў у КДБ, там кіраўніцтву КДБ, апроч спробы там сустрэцца са следчым альбо звярнуцца ў суд, пайсці, так бы мовіць, ва-банк. Ці разглядалі вы якія-небудзь іншыя спосабы ўздзеяння на сітуацыю? І ці лічыце вы, што такія нейкія сродкі ўздзеяння існуюць? Я не ведаю, там звярнуцца да міжнароднай супольнасці, да дыпламатаў, ці яшчэ да каго. Як вы лічыце, ці варта гэта рабіць, ці рабілі? Асабіста я гэтага не рабіла, таму што, скажем так, чалавек не вельмі у гэтым свядомы. Тут ёсць партыйцы, так, партыйныя сябры, і я лічу, што можа быць гэта ў іх кампетэнцыі больш знаходзіцца такая справа. А я пісала яшчэ зварот таксама у дэпартамент выканання гэтых пакаранняў, так, адкуль мне далі адказ таксама, што мы некампетэнтныя ў гэтых справах, і КДБ тая установа, якая не падлежыць, як гэта кажуць, непадведамственная, так, гэта дэпартаменту. І таксама пісала яшчэ зварот у Міністэрства здравааховы. Але я нават не памятаю, што мне там за адказ прыйшоў, нейкі такі быў размыты. А вось што рабіць далей з гэтымі адказамі? Ці варта іх выкарыстаць як, каб справа зрухалася з мёртвай кропкі, як кажуць, Спадар Сергей, да вас пытанне. Не ведаю. Я лічу, што трэба выкарыстоўваць усе магчымасці, якія існуюць. Насамрэч, юрыдычных магчымасцяў, прадугледжаных беларускіх заканадаўствам, іх не шмат. Мы іх абмеркавалі. Ёсць яшчэ міжнародныя прававыя акты, які таксама можна выкарыстоўваць. Можна звяртацца ў камітэт па правах чалавека ў гэтай сітуацыі. Можна звяртацца ў працоўную групу па неабгрунтаваных затрыманнях, таму што я бачу, што тут ёсць парушэнне міжнароднага пакта аб грамадзянскіх і палітычных правах, і гэта відавочна мусіць разглядацца як неабгрунтаванае затрымання, і гэтыя міжнародныя механізмы можна выкарыстоўваць. І публічнасць, яна таксама вельмі важна. Я лічу, што гэтыя сродкі таксама трэба выкарыстоўваць. Я цалкам згодны, асабліва з апошнім пунктам. Вось, спадарня Кацярына, ці цяжка вам было вырашыцца на сустрэчу з намі ў прамым эфіры? Таму што мы вельмі часта сутыкаемся сітуацыяй, калі родныя затрыманых людзей кажуць: ой-ой-ой, давайте не будзем пра гэта гаварыць, давайте не будзем апублічваць, а то стане яшчэ горш. Вот там нас следчы папярэдзіў, што калі вы звернецеся да журналістаў, то яму па максімуму дадуць, а потым даюць прысуд. Все маўчалі, і прысуд. І тады кажуць: ай-яй-яй, а як же ж так, журналісты, почему вы не памаглі? Як вы лічыце, ўсё-такі ў гэтай сітуацыі наколькі варта апублічваць? І
дарэчы, вось такое асабістае можа пытанне, ці не там вам не намекалі якія-нибудь людзі незразумелыя ў тым, што сидзі маўчы, не дёргайся, а то горш будзе бацьку. Не, ну ведаеце, спачатку мы, канешне, дзейнічалі вельмі асцярожна, таму што ну, каб не было горш, так, пакуль, таму што не ведалі яшчэ, у чым справа, якія крокі можна рабіць, якія не, каб, ну, насамрэч не нашкодзіць ні адвакату, ні тату. Ну, а цяпер мне пазіцыя такая, што я пойду до конца, таму што мне губляць няма чаго. Вось, на кону, як кажуць, жыццё майго блізкага чалавека. І, ну, тое, што вы кажаце, што родныя палітвязняў вельмі часта адмаўляюцца ад нейкай публічнасці. Ну, я, на жаль, наблюдаю такую з'яву не толькі сярод палітычных нейкіх асобаў, так, і іх сваякоў, але ну, сярод нашай грамадскасці такая пазіцыя, ну, як это кажуць, закрыць вочы на гэта ўсё і зрабіць, як я кажу, як робіць страус, так, хавае галаву ў пясок, ну, зрабіць выгляд, што праблемы няма, так, праблемы не існуе. Ну, яна існуе, но мы не будзем пра яе казаць, мы не будзем ну, зробім выгляд, як быццам бы, ну, праблемы няма. Вось, таму дзякую вам, спадар Сергей, за парады. Буду рабіць нейкія крокі далей, ну, таму што насамрэч цяжка. Я адчуваю сябе трохі, ну, так сказаць, у гэтай сітуацыі не вельмі адчуваю падтрымку з боку партыйцаў, як сяброў, як людзей, падтрымка ёсць, але я не вельмі адчуваю як ад сяброў партыі, вось скажем так, ад палітычнай нейкай грамадскасці. Таму, ну вось, ведаеце, яшчэ гэтыя клопаты на сябе взяла я асабіста, таму што, ну, сярод блізкіх, дакладней кажучы, з блізкіх у краіне засталіся толькі моя маці і я. Вось. А сестра са сваёй сям'ёй вымушана была з'ехаць з краіны. Вось, брат наш ўжо даўно пражывае ў Польшчы, і конечно, ну, моральная падтрымка ад іх некая ёсць, але рабіць усе дзеянні, просто сесть, написать паперу, там написать як, ну, больш-менш, каб гэта было грамотна, приходится рабіць усё, приходится рабіць усё самой. Ну, што магу, раюся з адвакатам, конечно, раюся з некімі людзьмі, напрыклад, ну, ёсць у партыі такі вельмі вялікая падзяка яму Зміцер Салошкін. Ось, і ты чалавек дапамагае ўсім, чым можа. Таму і справай, і нейкімі дзеяннямі, і параіць нешта можа, і проста падтрымаць. Ну, ну так. Безумоўна, выдатна, калі у партыі знойдзецца свой Зміцер Салошкін, але хацелася б ўсё ж такі звярнуцца і да іншых сябраў партыі БНФ, што не трэба забывацца на сваіх аднапартыйцаў і рабіць усё магчымае. І я тут скарыстаюся службовым становішчам, так бы мовіць, і звярнуся да спадара Сергея. Спадар Сергей, да вас ўсё ж такі як да прадстаўніка офіса Святланы Тихановскай. Я з вялікай павагай і не адзін раз сустракаўся як з Марыяй Калеснікавай, даўно сябрую з Максімам Знакам. Іх імёны на слуху, і міжнародная супольнасць ведае пра сітуацыю, у якой яны знаходзяцца. Але больш за 800 палітвязняў. І не хацелася б нікога, скажем так, казаць, што гэты горшы, гэты лепшы.
але скажем вот гэтыя людзі якія сядзяць по справе замаху на Лукашенко паўгады як той же самы Костусеў, Фядута, Зянкович, калі можна па-першае ад офіса больш увагі да іх справы, больш можа агучвання і вось у гэтай тыя парады якія вы далі ў міжнародныя структуры спадарыні Кацярыне звяртацца можа быць да іх нейкія там заявы пісаць можа быць дапаможаце пракансультуеце падкажаце на жаль так у нас каля 800 палітзняволеных і усіх ахапіць няма магчымасці. Я магу сказаць, што Святлана Ціхановская заўсёды ўзгадвае палітзняволеных падчас сваіх візітаў, падчас сваіх міжнародных сустрэчаў і тыя палітзняволеныя, якія ўзгадваюцца ў гэтых міжнародных арганізацыяў, гэта не толькі вельмі вядомыя палітзняволеныя. Мы звяртаем увагу і на звычайных людзей, таму што мы не падзяляем людзей на тых, хто там быццам бы зрабіў болей ці зрабіў меней. Для нас усе палітзняволеныя гэта палітзняволеныя аднолькавыя і мы дамагаемся іх вызвалення. Што да гэтых канкрэтных парадаў, што да звяртання ў міжнародныя інстытуцыі, то я думаю, што так мы паспрабуем дапамагчы, каб гэтыя механізмы таксама былі запушчаны. Дзякуй вялікім. Ну што ж, спадзяюся, што зараз Кацярына і Сергей будуць у кантакце. Я, безумоўна, ведаю, што у Сергея зараз вельмі шмат працы, але можа знойдзецца вольная там хвілінка, каб падказкай, парадай, нейкай, можа быць, юрыдычнай дапамогай скіраваць дзеянні, дапамагчы у гэтай сітуацыі, тым больш, што чалавек далёкі ад усёй гэтай кухні і нават не ведае да каго і як звяртацца. Тым не менш, спадзяемся, што ўсё будзе зменіцца да лепшага, што вытрымае спадар Рыгор Кастусёў усе гэтыя ўсё тое, што на яго выпала зараз і сустрэнемся хутка на свабодзе і здаровыя. Дзякуй вялікі. Кацярына Кастусёва, Сергей Зікрацкі, Зміцер Лукашук былі з вами у эфіры.